Тапонім востраў слёз захаваўся ў маёй галаве без глыбіні сэнсаў. Я вучыўся ў 51-й школе на супрацьлеглым беразе Свіслача, таму было блізка прагульваць заняткі ці ж пацараваць пасля іх. Плюс гэта яшчэ часы дазволу публічнага ўжывання алкаголю ў Беларусі. Прыблізна ў той самы перыяд, калі я пазнаў смак вулічнага піва, у мяне пачала расці барада. Бабушка глядзела і чамусьці казала, што я падобны на маджахеда. Крыху пазней стала зразумела, што востраў слёз насамрэч гэта востраў мужнасці і смутку. Не проста малая архітэктурная форма, а сапраўдны мемарыял. А словы і выразы па тыпу маджахед, Груз-200, душман, фугас – гэта ўсё спадчына вайны ў Афганістане. Хаця вайна нібыта не вайна, бо ад СССР удзельнічаў абмежаваны кантынгент. Такая вось хітрая фармулёўка на кшталт СВО, то бок, спадчына савецкай у Расіі захоўваецца. Беларусі тая вайна каштавала 771 смерці. Дзе Беларусь, а дзе Афганістан – вялікае пытанне. Хапае насамрэч і іншых пытанняў. Мы па-ранейшаму канал «Загляне сонца». Давайте пашукаем сёння адказы. Пагналі! У чарговы раз хочацца выказаць надзею вельмі вялікую, што наш праект, які мы з кайфам, сапраўды з кайфам робім з усёй камандай, падабаецца вам не толькі праз забаўляльны момант, але і дае нейкую там карысць. То бок сапраўдныя веды пра Беларусь, з якой беларусы, на жаль, не вельмі знаёмы. Вось такі вось гістарычны забабон. Але ж калі гісторыя цікавіць вас крышачку больш, ёсць варыянт атрымаць адпаведную прафесійную адукацыю. ЕГУ, любы беларускаму сэрцу горад Вільня, гэта лакацыя маецца на ўвазе, праводзіць адпаведны набор. Праграма называецца вельмі проста – гісторыя. Прыярытэтам яе з'яўляецца фарміраванне прафесійных навыкаў, а таксама адаптацыя навучальнага плана пад патрэбы студэнтам. То бок, всё, каб вы на парах не сумавалі. Пачатак навучання – кастрычнік, таму, калі ласка, спяшайцеся. Акрамя гэтага, ЕГУ запрашае вас на праграмы «Еўрапейская спадчына» і «Тэатральнае майстэрства». З тэатральным майстэрствам, мяркую, усё зразумела. А вось еўрапейская спадчына дае магчымасць працы ў незалежных установах культуры і грамадскіх арганізацыях, а таксама ў турыстычных прадпрыемствах. Карацей, гучыць усё гэта кайфова. А таксама, што важна, усе адпаведныя спасылкі знаходзяцца ў апісанні нашага відоса, які я вам прапаную працягнуць глядзець. А таксама дзякую за вашу увагу. Так атрымалася, што Афган – тэрыторыя, аб якую паслядоўна і на працягу шмат стагоддзяў ламалі зубы брытанская імперыя, расійская імперія, імперія савецкая і ўжо ў навейшыя часы ЗША. Па-свойму, таксама імперія. У 1919-м шах Аманула I абвясціў незалежнасць сваёй краіны. Чалавек сапраўды спрабаваў рабіць рэформы, але ўсё гэта разбівалася аб этнічную разнастайнасць, кланавасць і той просты факт, што пазначаныя рэформы былі нафіг не патрэбныя самім афганцам. З 1933 па 1973 кіраваў краінай такі Захір Шах, які таксама спрабаваў усё парэфармаваць. Увёў нават канстытуцыю і выбарчае права. Казаць пра поспехі цяжка, але гэты час, прынамсі, быў мірным. Але ж у Афганістана меўся неспакойны сусед, той, які СССР. Саветы пашыралі свой уплыў, і Афган здаваўся лёгкай здабычай. Спецслужбы ў выніку прывялі да ўлады Дауд-хана. Яго называлі чырвоным прынцам. Усё зразумела. Чырвоны, бо пракамуністычны. Ён быў пляменнікам папярэдняга шаха. Ён свайго сваяка і скінуў. У 1978-м Дауд-хана з сям'ёю забіла іншая групоўка афганцаў-камуністаў. Зразумела, пры падтрымцы КДБ СССР. Падчас штурму палац папаў пад ракетна-бомбавы удар. Жывых засталося, зразумела, нешмат. Наступным кіраўніком Афганістана быў Таракі. Яго забіў Амін, а вось Аміна забіў савецкі спецназ. Прыхільніка СССР Аміна, які аказаўся недастаткова лаяльным, спачатку спрабавалі атруціць. Пасля ўзялі штурмам палац і ўсіх забілі, у тым ліку дзяцей і тых людзей, якія няўдала яго атручвалі. Агулам атрымалася каля 200 чалавекаў. Саветы тлумачылі пасля, маўляў, аб дапамозе нас папрасілі самі афганцы. А тое, што мы Аміна забілі, дык так атрымалася. Вытворчыя выдаткі, так бы мовіць. Карацей, СССР паставіла кіраваць краінай Бабрака Кармаля. Яго пасля заменяць на чарговага чэла, але вы, дарагія гледачы, наколькі я разумею, ужо стаміліся і дакладна не запомніце ні імя, ні прозвішча гэтага чалавека. І не трэба, бо колькі ж можна, я таксама заблытаўся. Галоўнае, што ўзнікла так званая ДРА.
Дэмакратычная Рэспубліка Афганістан. То бок нібыта самастойная прасавецкая краіна, якая на фоне сваёй дзікасці, натуральнай дзікасці, мелася будаваць сацыялістычную рэспубліку. Але грунта для такой канструкцыі проста не існавала. Глядзіце, расклад быў такі: каля 40% жыхароў гэтай краіне жылі ў поўнай галечы. Абсалютна іншы свет, куды СССР вырашыў улезці са сваім сацыялізмам і светлай будучыняй. Зразумела, што ўсё атрымалася вельмі і вельмі кепска. Рашэнне пра ўвод войскаў падсунулі ўжо даволі хвораму і ёсць пытанне, ці адэкватнаму Брэжневу. Зрабілі гэта вышэйшыя чыны СССР. Сярод іх быў і этнічны беларус Андрэй Грамыка, пра якога ў нас на канале ёсць асобная серыя. Паглядзіце яе, калі ласка. У гэты момант на вашым экране з'яўляецца адпаведная спасылка. Ну і не забудьце падпісацца, гэта вельмі важна для нас і дапамагае нам працаваць. Дык вось, Андрэй Андрэевіч называў Афганістан паўднёвай Фінляндыяй. Маўляў, ніколі ніякіх праблемаў з імі не было. Але калі яны сапраўды з'явіліся на чарговым паседжанні, то дык прагаласаваў за ўвод войскаў. Недзе ў ЗША распачалося свята. Амерыканцы цешыліся, што СССР атрымае свой В'етнам. Саветы ж, як і ў выпадку з Украінай, спадзяваліся на лёгкую і хуткую кампанію. Тады ў прапагандзе і з'явіўся эўфемізм пра інтэрнацыянальны долг перад афганскім народам. Тут я мушу прыпыніцца і ў чарговы раз хачу нагадаць, што не разумею філасофскіх сентэнцыяў ні СССР, ні сучаснай Расіі, некаторым жыхарам якой усё роўна, што дарогі ўсе ў дзірках, а сраць трэба на марозе. Затое вось міжнародная дамінацыя іх неверагодна клапоціць. Чаму так? I don't know. Дык вось пытанне. Скажыце, калі ласка, на халеру чалавеку з умоўных Лунінца ці Віцебска быць вінным нешта афганскаму народу, пры ўсёй павазе да гэтага самага народу. Мне вось абсалютна незразумела. Але маладосць, задор, імпэт плюс вельмі якасная, на жаль, прапаганда рабілі сваё. Шмат хто абсалютна шчыра хацеў паехаць у экзатычную краіну як на вялікую прыгоду, ну такі вось чэлендж, будаваць дарогі і школы, ахоўваць, дапамагаць мясцовым людзям. Усё гэта зразумела ў дужках. Бо першасна казалі, што савецкая армія не падмяняе, а толькі дапамагае, вялікімі літарамі дапамагае войскам Дэмакратычнай Рэспублікі Афганістана. Але па факце афганская камуністычная армія існавала бадай што толькі фармальна. Мараль вельмі чакана і зразумела была амаль на нулі. Апранутую форму сяляне не вельмі разумелі сучасныя на той момант ваеннай навукі, ну і сваёй матывацыі біцца за саветы ці нібыта за сваё вызваленне. Часцяком такія людзі проста супрацоўнічалі з партызанамі-маджахедамі, сярод якіх хапала і родных, і сяброў, і сваякоў і гэтак далей. Ім вярталі палонных, якіх бралі савецкія войскі, аддавалі ці прадавалі зброю. Ну, то бок, зразумела, што разлічваць на поспех у такой сітуацыі было вельмі цяжка. У выніку савецкіх салдат нярэдка перапраналі ў афганскую форму ДРА, каб тупа ствараць хоць нейкую бачнасць легітымнасці. Але зноў жа частка савецкай моладзі поўнілася імпэтам. Шмат хто сам самастойна пісаў заявы, маўляў, каб адправілі ў Афганістан. Вядомы, праўда, і выпадкі, калі ваенкомы такіх маладзёнаў, такіх хлопцаў пасылалі куды далей, то бок не ў Афган, а скіроўвалі на звычайную службу, у Умань ці на далёкі ўсход. Таксама далёка, але не так небяспечна. Пытанне чаму? А таму, што бацька папярэдні гэтага маладзёна занёс хабар ваенкому. Тыпу, не пасылай, калі ласка, дурака на смерць, ён ні халеры яшчэ не разумее. Што да беларусаў, дык нашыя суайчыннікі служылі паўсюдна і ў плане геаграфіі, і ў плане радоў войск. Ёсць розныя статыстыкі, але казаць пра прыкладныя лічбы, дык з 1979 па 1989 праз Афган прайшло каля 30 000 беларусаў, а з СССР салдатаў агулам было 620 000. З гэтых беларусаў загінуў 771 чалавек, у тым ліку 4 жанчыны. Гэта ўсё зразумела, калі верыць надпісам на востраве слёз. Больш за 1500 беларусаў былі параненыя, 702 вярнуліся дадому з інваліднасцю, 12 зніклі без вестак. Цяжка казаць, наколькі гэтыя лічбы аб'ектыўныя, тым больш на фоне сённяшняй вайны ва ўкраіне яны нібыта не ўражваюць. Але па факце гэта была апошняя вайна, у якой настолькі масава і актыўна удзельнічалі беларусы. Пасля другой сусветнай і ажно да сёння.
Падрыхтоўка пачыналася яшчэ з вучэбкі. Там людзей рыхтавалі да таго, з чым яны сутыкнуцца ў Афгане. Рыхтавалі жорстка, каб на месцы людзі выконвалі задачы ўжо нібыта на аўтамаце. Працэс нагадываў натуральна пекла. Некаторым салдатам падавалася, што камандзіры з іх здзекуюцца, чаго, безумоўна, нельга выключаць. Мы не можам сцвярджаць, што так было паўсюдна, але ёсць адзін з задакументаваных прыкладаў, які адбыўся ў вучэбцы. Штонядзелю адбывалася спартовае свята, як яго называлі самі салдаты, спартландыя такая. Зранку 10 кіламетраў па пустэльні са скручаным шынелем і аўтаматам. Калі падраздзяленне выходзіла на старт, дык кожны павінен быў дайсці да фінішу. Нехта не вытрымаў, таварышы дапамагалі як маглі і цягнулі да канца. Пасля такога свята 3 гадзіны нядзельнага адпачынку. І тое на ложках ляжаць забаронена. Новабранцы ў выніку тупа глядзелі телек ці бадзяліся па частцы. Хлопцы ўзгадывалі, што ратавала толькі кавалачак масла і растваральная кава. У самім жа Афганістане фармат службы вельмі залежаў ад статуса. Афіцэр з патрэбнымі падвязкамі, кватэра ў якім-небудзь Кабулі. Няхай і з жалезнай мэбляй і фарбаваным бетонным полам. Тваю дачку, бо ты пераязджаеш, зразумела, з сям'ёй, пад эскортам кожны дзень возяць у школу. Зразумела, каб не забілі па дарозе. Ёсць цікавыя ўзгадкі ветэрана Мікалая Чаргінца. Гэта той самы лукашысцкі пісьменнік, вынаходзец жанра ментоўскі раман, які спрабаваў калісьці забараніць канцэрт Рамштайна ў Мінску. То бок ганаровы чалавек. Дык вось, яго, маўляў, спрабавалі атруціць шашлыком афганцы, а яны тыпу вялікія спецыялісты ў ядах. Нібыта такія выкшталцоныя, што атрута магла спрацаваць нават праз год знаходжання ў арганізме. Зразумела, калі ты нясеш страявую службу альбо служыш у выведцы, гэта зусім іншы побыт. Елі якую-небудзь смярдзючую рыбу, кільку ў тамаце ці кансервы ў алеі. Бульба лічылася марай, яе зрэдку прывозілі ў СССР. Шараговец атрымліваў стандартны аклад 8-10 савецкіх рублёў. Зверху падала прыблізна столькі ж чэкаў. Гэта такая спроба замяніць замежную валюту, якой натуральна бракавала. На чэкі наносілася адмысловая рыска для ваеннага гандлю. Іх абменьвалі ў крамах ваенгандлю на тэрыторыі СССР ці Афганістана. Яшчэ, кажуць, можна было схадзіць у Бярозку. Там прадаваліся імпартныя тавары. Тыя чэкі, любая валюта, разнастайныя тавары, усё абменьвалася з мясцовымі жыхарамі, якія вельмі добра умелі ў бізнес. Кажуць, у мясцовых крамах знаходзіліся японскія гадзіннікі і нават спартовыя касцюмы Adidas, якія ў СССР адарвалі б з рукамі. Салдаты, кажуць, назапашвалі чэкі, каб бліжэй да дзембеля абмяняць іх на падарункі дамоў. Але да таго дзембеля, праз тое, што вайна, трэба было яшчэ дажыць. Вайсковыя ўзгадваюць, што меліся вялікія праблемы з гігіенай. Ніякай нармальнай каналізацыі не існавала. Са сточных канаваў з дохлымі пасухамі афганцы бралі ваду для першасных патрэбаў. Такое сабе. Таму ваду вайскоўцы бязбожна хларавалі, каб не здохнуць. З гліны, саломы і розныя там херабуры савецкія салдаты самі сабе будавалі лазні, каб троху мыцца. І вялікае свята адбывалася, калі прывозілі венікі з эўкаліпту, бо гэта адзіная расліна, у якой не вадзілася рознай жыўнасці. Невядома, якой арміі света сябе лічыла тады савецкая, але афганцы прымусілі яе перавучыцца па ходу п'есы. Бітвы ў прамым сэнсе былі рэдкасцю. Гэта калі армія на армію, сценка на стенку. Стандарт той вайны – засады на савецкія вайсковыя калоны з боку мясцовых партызанаў. Адбывалася так, ідзе калона тэхнікі. Партызаны падрываюць першую і апошнюю бронемашыны. Пасля расстрэльваюць рэшты з вышыні, з гору. То бок все это стаіць, все это зафіксавана, не можа нікуды варушыцца, іх расстрэльваюць. Таму, уласна, на фотках савецкія салдаты і сядзяць не ўнутры, а зверху на брані. Бо ў такім выпадку быў шанец выжыць, калі тэхніку падарвуць. Інакш ад цябе нічога не застанецца і ўсё выгарыць. А пасля такіх засадаў з боку афганцаў пачыналіся карныя савецкія экспедыцыі ў бліжэйшыя кішлакі. Так бы мовіць, зачысткі, калі спачатку кідаюць у хаціну гранату, а пасля ўжо заходзяць. А што там і хто вінаваты ці не вінаваты, ніхто не будзе разбірацца. То бок, па вялікім рахунку, гэта была вайна з цэлым мясцовым народам. Бо па тых жа ўспамінах зразумела, як савецкія салдаты ўспрымалі афганцам вялікай незразумелай масы. Нейкія там афганцы-дзікуны, кожны з якіх мог супрацоўнічаць з духамі ці не мог, а супрацоўнічаў. То бок, атрымлівалася, што любы мужчына-афганец – патэнцыйны вораг.
Бо нават салдатам з ДРА часта не давяралі і чакалі ад іх нажа ў спіну. То бок вельмі непрыемная і нервовая абстаноўка. Існуе такая кніга «Зомбі страны Саветаў» ад палкоўніка Барадача, дэсантніка. Ён быў у спецназе так званых камандас для розных асаблівых заданняў. Чалавек апісваў кучу вельмі непрыемнай дзічы. Напрыклад, як сапёрнымі рыдлёўкамі афганцам цывільным адрубалі кісці рук і кідалі ў нейкую там горную рэчку. Альбо такая сітуацыя. Ляціць верталёт, там палонныя, перагруз, што рабіць? Ну, выкінуць парачку гэтых палонных нахер. Бо ўсё адно, калі іх перадаш афганцам з ДРА, ты іх выпусцяць за проста так ці за выкуп ад родных. Ну, вось такія непрыемныя рэаліі. Барадач нават напісаў нешта накшталт маніфеста, кароткай памяткі для салдатам, у якой можна прачытаць і такое: «Тварі, салдат, шэдэвры смерці, ты не Пікаса, рисуй кров'ю». Пра вывод войскаў на міжнародным узроўні загаварылі ў весну 1988 году. Гэта была вялікая палітыка паміж СССР з аднаго боку і ЗША з іншага, у рамках, так бы мовіць, нармалізацыі стасункаў. Ну і ў Саюзе, канешне, разумелі, што не цягнуць Афганістан, куды сыходзіла апроч прызыўнікоў яшчэ і куча бабла. У выніку, на здачу атрымліваліся цынкавыя труны, якія, безумоўна, ўплывалі на грамадскую думку на фоне перабудовы. Бо гэта ўжо не сталінскі СССР, а крышачку іншая краіна. 4 лютага 1989 савецкія войскі выйшлі з Кабулу, а 15 афіцыйна быў скончаны вывад войскаў з усёй краіне, хоць баі ішлі яшчэ пару тыдняў па вываду. Ці стаў Афганістан для СССР такім жа фейлам, як В'етнам для ЗША? З 620 тысячаў савецкага кантынгенту па афіцыйнай статыстыцы загінулі 15 051 чалавек. Праз В'етнам прайшлі амаль 2,6 мільёна амерыканцаў. Колькасць загінуўшых 58 220 чалавекаў. Наўрад ці гэта нагода для нейкіх спаборніцтваў, але ў абодвух кейсах вельмі цяжка знайсці хоць нейкі сэнс. Каму і для чаго была патрэбна тая афганская вайна? У СССР уцямна так ніхто і не патлумачыў. Людзі вярталіся са стандартным медалём дамоў ад благодарнага афганскага народа са сцяжком СССР і Афганістану. Але вярталіся яны ў краіну чэргаў, якая ўжо трышчала па швах. Ёсць тэйк на падумаць. Гэта была тыповая каланіяльная вайна. Але калі з аналагічных войнаў у дупе свету вяртаюцца, напрыклад, амерыканцы, ці брытанцы, ці там французскія салдаты, у іх выпадку гэта В'етнам, Індыя, Алжыр і гэтак далей, дык яны, гэтыя заходнія людзі, не ва ўсіх, канешне, выпадках, прызнаюцца героямі і атрымліваюць адпаведныя плюшкі. Плюс яны вяртаюцца з краіны з такімі сабе умовамі у значна большы камфорт. А тут савецкія людзі вярналіся з краіны без каналізацыі ў краіну з сарцірамі на вуліцы. Я разумею, што гэта перабольшанне, але прыблізна так і было. А шмат хто, патрабуючы ільготаў, яшчэ і зачапіў сакраментальна: мы цябе туды не пасылалі. І проста застаўся ні з чым. А дакладней, з пакалечанай псіхікай і траўмай. Ёсць меркаванне, што Афган забіў апошні цвік у труну СССР. Маўляў, каб не тая кампанія, дык не было б стомленасці і, напрыклад, на польскую салідарнасць савецкія ўлады маглі б адрэагаваць. Ну і гэтак далей. Дарэчы, калі вы хочаце адмысловы выпуск пра салідарнасць, напішыце, мы адрэагуем і абавязкова яго зробім. Дык вось, дзякуй Богу, што гэтага, маецца на ўвазе рэакцыі саветаў на салідарнасць, не адбылося. Але гэта вельмі глобальныя рэчы. Лакальна жа праблема ў тысячах сапсаваных жыццяў, незалежна ад іх нацыянальнасці. Тэрмін «афганец» з таго часу стаў адзнакай для нейкай асаблівай пароды людзей. Лёсы афганцаў у 90-х – гэта асобная тэма, бо пасіянарныя людзі, якія не баяліся смерці і часта ігралі сваю ролю ў палітыцы, войску, бізнесе, нават у бандыцкіх групоўцаў, калі казаць менавіта пра Расію. Шмат хто, канешне, спіўся і сышоў у нябыт. Яскравы і дыаметральна супрацьлежныя лёсы у людзей з Беларусі. Вось, напрыклад, узгаданы ўжо мною Мікалай Чаргінец стаў кіраўніком пралукашэнкаўскага саюзу пісьменнікаў і напісаў кучу рознай хераты, падобнай на літаратуру. Ну, о густах не спрачаюцца, але, такое меркаванне. Віктор Шэйман стаў адданым шэрым кардыналам эпохі Лукашэнкі, які дагэтуль вырашае самыя адказныя справы, і, здаецца, кіраўнік Беларусі нікому так не давярае, як яму. Владзімір Барадач
Камандаваў спецназам у Мар'інай Горцы, займаўся бізнесам, быў адным з найбольш яскравых лідараў апазіцыі 90-х разам са зніклым ганчаром Захаранкам Красоўскім. Паспеў выехаць у эміграцыю, бо быў у тым самым расстрэльным спісе. Мікалай Аўтуховіч, бізнесовец, смелы шматгадовы апанент улады. Асуджаны да драконаўскага тэрміну, які ён адбывае дагэтуль. Алесь Пушкін, мастак, памёр праз неаказаную своечасова медычную дапамогу ў гарадзенскай турме 11 ліпеня 2023 году. Кажуць, у Мінску ёсць, ці прынамсі была раней традыцыя, калі маладыя ўскладалі кветкі на востраве слёз. Нібыта гэта ахоўвае, мусіць ахоўваць новаспечнага мужа ад смерці і калецтваў у баі. Але было б вельмі добра, каб не было войнаў, баёў і людзей, вымушаных у іх удзельнічаць. З усіх чужых войнаў гэтая, мабыць, была самая чужая, якая беларусам ані разу не была патрэбная. Таму трэба памятаць пра гэта і рабіць высновы. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Калі ласка, упадабайце гэты відос, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Ну і давайце беларусець разам.